Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 9 красавіка. І сёння ў выпуску міжнародны фестываль старажытнай і сучаснай камернай музыкі ў Полацку, фартэпіянны канцэрт у Гродзенскім музычным каледжы, рамансы ў белай гасцінай палаца Румянцевых і Паскевічаў, вынікі фестывалю выканаўцаў на цымбалах. Тым часам у Полацку працягваецца 32-гі міжнародны фестываль старажытнай і сучаснай камернай музыкі. Ён праходзіць у сценах Сафійскага сабора. Ад заўтра і да пятніцы там будзе адбывацца трэці адкрыты абласны дзіцячы фартэпіянны конкурс «Бах і 21 стагоддзе». Сёлета ён стаў рэкордным па колькасці заявак. Удзел у спаборніцтве прымуць 55 канкурсантаў з 12 беларускіх гарадоў. Старшынёй журы ў гэтым годзе стаў прафесар Веймарскай вышэйшай школы музыкі імя Ліста Рыгор Грузман. Сам фестываль будзе працягвацца да 24 красавіка. Аб Беларусі з любоўю у галерэі Міхаіла Савіцкага пачала працу выстава жывапісу Мікалая Назарчука. Гісторыя Беларусі, краявіды і жыхары ўвасобіліся ў дзесятках палотнаў. На выставе пабывала і наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Асабістая выстава Мікалая Назарчука ладзіцца ў галерэі Міхаіла Савіцкага. Работу для вялікай экспазіцыі выбіраў сам аўтар, але яе адкрыцця так і не дачакаўся. Мастака не стала ў студзені гэтага года. Выставу наведвальнікам прадставіла сям'я Мікалая, жонка і дзве дачкі. Все его картины – это наша автобиография, это я примерно знаю всю историю каждой из этих работ. Они не просто вы на каком-то пустом месте, это они прошли через наши страдания, любовь. Шмат работ прысвечана Янку Купалу, Якубу Коласу, Максиму Богдановичу, Алаізе Пашкевіч. Сярод палотнаў экспазіцыі і партрэты членаў сям'і жывапісца, краявіды Беларусі. Никогда такого не было, чтобы Николай Александрович был без блокнотика, без карандашика обязательно. Ну, и с этюдником, конечно, тоже не расставался. Он так хотел эту выставку видеть сам. К ней готовился, но кое-что не доделал. Вот друзья, товарищи все это помогли. Сам ветэран вайны Мікалай Назарчук пісаў карціны пра вялікую айчынную, а яго праца прысвечаная пінскаму заводу трыкатажу і сёння выступае візітоўкай прадпрыемства. Сказаў, што ён належыць да этого легендарного пакалення, такого героічнага, якое прайшло вайну, потым атрымала мастацкую адукацыю. Такія мастакі волаты. Это мастакі, якія практычна паднялі беларускае мастацтва пасляваеннае на вельмі высокі еўрапейскі ўзровень. Апошняя серыя палоцін, якую стварыў Мікалай Назарчук, прысвечана пазнанню сусвету. Кожная карціна нібыта пульсуе і расказвае аб галоўных рэчах у жыцці чалавека. Пачынаецца ўсё з нараджэння, потым пазнанне, творчасць, узвышанасць, знаёмства і каханне, дзеці, сям'я і ўнукі, мудрасць, перадача спадчыны і адыход душы ў вечнасць. Мікалай Назарчук пражыў 91 год, стварыў сотні палотнаў, пазнаёміцца з яго работамі можна да 14 красавіка. Тэатр HD працягвае паказваць класічныя тэатральныя пастаноўкі лепшых тэатраў свету на вялікіх экранах. Заўтра ў увазе наведвальнікаў кінатэатру будзе прадстаўлены легендарны балет Пятра Чайковскага «Спячая прыгажуня». Пастаноўку на сцэне Вялікага тэатра Расіі здзейсніў Юрый Грыгаровіч. І з відовішчнасцю гэтай версіі балета мала што можа параўнацца. Здарма менавіта гэтым спектаклем Вялікі тэатр адкрываў сваю сцэну пасля рэканструкцыі. На сваю вясновую шоу-праграму заўтра запрашаем маладзёжны тэатр эстрады. «Імя любімае маё». Гэта канцэрт, дзе кожная песня будзе прысвечана аднаму імю. У праграме пазначаны як вядомыя хіты, так і прэм'еры новых кампазіцый. На сцэну выйдуць Алексей Хлястоў, Жанет, Александр Сухараў, група «Байсіці» і іншыя беларускія артысты. Мінскі абласны драмтэатр, што ў маладзечні, заўтра запрашае на спектакль у жанры амерыканскай камедыі «Прыгажуні». Паставіў яго Дзяніс Нупрэйчык па п'есе драматурга Айвана Менчала. Гэта гісторыя пра 3 жанчын, якія страцілі сваіх мужоў. Але не лічаць гэта падставай для суму і жалобы. Раз на месяц яны збіраюцца разам, каб правесці гэты час як мага больш яскрава. Спектакль мае ўзроставае абмежаванне 18+. Тэлеканал «Беларусь-3» заўтра прапануе зноў акунуцца ў атмасферу галоўнага фестывалю краіны славянскага базару. У эфір выйдзе мінулагодні канцэрт «Залаты хіт».
Наталья Арейра, Ігор Николаев, Ядвіга Паплаўская, ансамбль «Сябры» і іншыя беларускія і замежныя зоркі. У дзённым эфіры, а пачатку на 16 гадзіну. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Невядомыя раней рукапісы Альберта Эйнштейна нядаўна прадставілі ў яўрэйскім універсітэце ў Іерусаліме. Гэта больш за 100 старонак кантэксты, змест якіх навукоўцам яшчэ трэба высветліць. Навуковы артыкул, які вучоны Альберт Эйнштейн прадставіў у 1930 годзе Прускай акадэміі навук, доўгі час лічыўся згубленым. Але сёння на яго можна зірнуць у яўрэйскім універсітэце Іерусаліма. Нядаўна тут упершыню на агляд публіцы выставілі 110 унікальных дакументаў Эйнштейна. Сярод іншых ліст сыну 1935 года, дзе вучоны дзеліцца турботай пра рост уплыву нацыстаў у Германії. Таксама дакументы ўключаюць матэматычнае вылічэнне сярэдзіны 40-х гадоў. Гэтыя дакументы адлюстроўваюць ход думак Эйнштейна, ход яго работы. Большасць напісана ад рукі. Гэта матэматычныя высновы і вылічэнні. Тэксту вельмі мала. Кожны раз, калі яму прыходзіла новая ідэя, ён адразу сядаў і пачынаў усё пралічваць. Раней рукапісы належалі прыватнаму калекцыянеру з ЗША, куды Эйнштейн быў вымушаны пераехаць з Германіі, калі ў 1933 годзе да ўлады прыйшоў Адольф Гітлер. Унікальныя паперы набыты на сродкі дабрачынцаў. А вось на сцэне музычнага каледжа ў Гродні заўтра адбудзецца канцэрт фартэпіяннай музыкі. За раялем Алексей Пятроў. Лаўрэат міжнародных конкурсаў і абласнога конкурсу «Творчыя дасягненні ў сферы культуры і мастацтва» імя Дубко. У праграме канцэрту заяўлены творы Баха, Брамса, Шапена. У тэатры аднаго акцёра «Зніч» заўтра лялечны моноспектакль «Дзівосныя авантуры» паноў Кубліцкага і Заблоцкага. Яшчэ ў 1994 годзе гэты твор Пятра Васючэнкі і Сергея Кавалёва паставіла Галіна Карбонічая. Аднавіла спектакль мастацкі кіраўнік тэатра Галіна Дзягілева. Выконвае спектакль Вячаслаў Шакаліда. Ён прызначаны для дзяцей 8-12 год. Магілёўскі абласны драматычны тэатр прадстаўляе мінулагоднюю прэм'еру. Гэта будзе спектакль у жанры фэнтэзі «Таямніцы старой ратушы». Твор Сергея Кавалёва. Рэжысура Владзіміра Пятровіча. Захапляльны сюжэт, фантастычныя вобразы, сярэднявечны каларыт, востры сацыяльны падтэкст і магія. Чорная і белая. Так апісваюць спектакль стваральнікі і запрашаюць упэўніцца самім. Зрабіць гэта можна будзе заўтра. Чарговы выпуск праекта тэлеканала «Беларусь-3 Артефакты» можна будзе ўбачыць заўтра. Тэмай расследавання стане унікальны прадмет са збораў Брэсцкага музея – канцылярскі ліст Боны Сфорцы. Пры якіх абставінах быў выяўлены гэты прадмет і ў чым яго гістарычная каштоўнасць. Для здымачнай групы праекта гэты артефакт упершыню дастануць са сховішча музея. Артефакты 22 гадзіны 50 хвілін. Канцылярскі ліст Боны Сфорцы. На вонкавым баку дакумента 28 радкоў. Страчаны першы і другі ніжнія радкі. З адваротнага боку 3 радкі часткова закрыты кустодіяй, выцінанкай памерам 45 на 45 мм, воск чырвонага колеру. Заўтра на сцэне мастацкага каледжа імя Нестара Сакалоўскага ў Гомелі адбудзецца канцэрт калектыва «Левчук Джаз Сэшн». Ён прадставіць праграму «Jazz in Love». Гэта музычны праект, створаны маладымі джаз-музыкантамі на чале з артыстам прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь, лаўрэатам міжнародных конкурсаў саксафаністам Кірылам Леўчуком. Акрамя яго і яго бэнда на сцэну выйдуць і спецыяльныя госці з Расіі. Аліна Падгорная фартэпіяна, Наталья Валізер гітара. Яшчэ адзін канцэрт толькі ў сценах палаца Румянцавых і Паскевічаў адбудзецца заўтра ў Гомелі. Гэта будзе вечар рамансаў і тайна тваі пакрывалы чарты. У белай гасцінай выступяць барытон Канстанцін Гарошка, за фартэпіяна будзе Віталь Фамін.
Дарэчы, гэты канцэрт адно з мерапрыемстваў, што суправаджаюць выставу «Шэршэ ля фам». Яна ладзіцца ў гэтых жа залах. На ёй прадстаўлены збор дамскіх прадметаў 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў са збору калекцыянера Сергея Пуціліна. У канцэртнай зале «Верхні горад» заўтра вечар песень пад гітару. Дуэт аўтараў-выканаўцаў Вадзіма Мазецкага і Сергея Антонова прадстаўляе канцэрт «Барды новага стагоддзя». У рамках гэтага вечара яны выканаюць легендарныя хіты Высоцкага, Акуджавы, Візбера і іншых бардаў. Дарэчы, сёлета дуэту споўнілася 10 год. За гэты час яны з гастролямі наведалі дзесяткі краін і былі ўдзельнікамі і лаўрэатамі шматлікіх міжнародных конкурсаў. У рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра дыпломны спектакль выпускніцы Акадэміі мастацтваў Марыны Пташнікавай. Курс заслужанага дзеяча мастацтваў Рэспублікі Беларусь Валянціны Яраньковай. У якасці дыпломнай работы малады рэжысёр абрала іранічную драму Эрыка Эммануэля Шмідта «Гатэль двух светаў». Дапамагалі ёй у рэалізацыі мастачка Лідзія Малашенка і харэограф Сергей Паяркоў. Напрыканцы сакавіка ў Мінску на базе гімназіі каледжа мастацтваў імя Хрэмчыка прайшоў 6-ы рэспубліканскі фестываль-конкурс выканаўцаў на цымбалах «Перезвон». Пра вынікі конкурса, таксама пра лёсы, перспектывы гэтага беларускага інструмента мы пагаварылі са старшынёй журы, народным артыстам Беларусі, профессором Евгеном Гладковым. Здравствуйте, Евгений Петрович. Мне кажется, что в последнее время интерес к игре на цимбалах заметно вырос, и этот инструмент становится настоящим объектом экспериментов. Это так, действительно, потому что очень много людей, детей ездят по разным конкурсам. Но самые трудные конкурсы – это наши, которые у нас здесь в республике проходят. Потому что здесь играют только цимбалисты, и жюри тоже только цимбалисты. Мне кажется, что мы завоевали популярность этого инструмента благодаря постоянному совершенствованию качества игры. Репертуар расширяется. А много ли ребят осваивают цимбалы не по рекомендации педагогов, а по собственному желанию? Пожалуй, там все приходят по собственному желанию, потому что это яркий инструмент, он бросается в глаза. Эти движения, эмоции. У нас школа исполнительства на цимбалах начиналась в 1924 году, когда еще Иосиф Жинович, мальчишкой 12-летним, был приглашен в театр Янки Купалы. И это был первый музыкант-цимбалист, который становится профессионалом. И вот с тех времен школа все время совершенствуется, которую он заложил, которую продолжают его ученики, в том числе и я. И, конечно, мы не можем стоять на месте. 6-й раз состоялся республиканский фестиваль-конкурс «Перезвоны». Как возникла идея конкурса? По примеру того очень мощного конкурса, который начался в 1961 году под названием «Республиканский смотр молодых дарований». Потом он проходил в 63-м, 65-м, через каждые 2 года. Потом стало что-то теряться, и только в 87-м этот смотр стал конкурсом, и он стал носить имя Иосифа Жиновича. Этот конкурс проходит раз в 3 года. Мало, поэтому появился «Перезвоны». Очень много народа и очень хороший уровень этого конкурса. А как поддерживаете интерес к конкурсу? Учреждены 1-е, 2-е, 3-е места лауреатов. Учреждены 1-е, 2-е, 3-е места дипломантов. То есть много очень наград. Это тоже очень привлекает детей. А много ли за последние годы написано оригинальных сочинений для цимбал, и охотно ли их исполняют конкурсанты? Проблем с репертуаром сейчас, пожалуй, нет. Во-первых, композиторы написали определенную часть сочинений для детей. Потом у нас есть самодеятельные композиторы, которые обрабатывают народные мелодии, издают сборнички. Евгений Петрович, я полагаю, конкурс мог бы вполне выйти на международный уровень. Были уже попытки. Проблема-то какая? У нас ведь такого инструмента в Беларуси нет. Венгерского. Он же 4 раза, нет, больше. Он рояль почти. И перевозка его сюда сопряжена с большими сложностями. В мире, если есть цимбалы таких размеров, скажем, у немцев есть Хакбрек, у швейцарцев, но у них, к сожалению, обучение проходит больше на любительском уровне, чем на профессиональном. И мы, когда программу нашу выдаем, то эти произведения, которые мы предлагаем, они просто неисполнимы, им трудно исполнять. И, конечно, о победителях года и, возможно, об открытиях, которые сделали для себя лично вы.
Есть открытия, но в основном это те, кто уже себя заявлял когда-то. Например, прекрасная девочка из 10-й нашей музыкальной школы, Полина Стольмашук, Любовь Дятлова из школы номер 8 имени Ширмы. Они как бы разделили первое место. В последней группе уже себя проявившие, уже даже с Галкиным в передаче в одной участвовала в Москве. Ванеева Анастасия. Она сейчас уже играет, как у нас студенты иногда не играют в академии. Из гимназии колледжа Карбовская Дарья, 8 класс. Тоже очень высокий уровень. Ну и был еще блестящий дуэт 2 девочек из Гомельской детской музыкальной школы номер 5. Это просто фейерверк. Спасибо, Евгений Петрович, и хочется пожелать, чтобы конкурс продолжал для нас открывать молодые таланты. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.